смеяться горбатой с цукерками. Так, кубочек Маши, кубочек Кати. Только не поопекайтесь горбатого раджа и не забывайтеся корыстаться сурветками. Не хочете? А прийдеться. Так робить усе выхованные детки. Расступитеся! Стопа, что ты збираешься робить? Укажу хочей, сведите с дороги! Ай, мои лялечки! Подумаешь! Ну, хиба так можно? Налетел, раскидался и навод пробачения не попросил! Сами виноваты, непослухмяные девчонки! Кто? Мы? Угу. Ось калі б дарогу своечасово суступили, нічого б не здарылася. Ну, Топа, про слова ветливости и пробачения ты что, забылся? А я ще выхованным хлопчиком лечился. Да я так и есть. Тобе только сдается, бо выхованные хлопчики заусёды витаются при сустрече. Ну, забылся, с кем не бывает. А я ще... здымают у покои свой головный упор. Тем больше перед девчинками. Придумала. А коли мне так зручно? Эх ты! Да навод рыцары сдымали свои шлемы перед дамами. Рыцары? Так, али який с тебе рыцар? Ну, хочешь, я да помогу тебе цацки собрать. Брудными и неомытыми после улицы лапками? Не треба. Ну, Янка, то это тебе не гэта, то гэта и не тое. Надокучила уже со своими девочими крылдами. Я надокучила? Да я ще як. А, коли так, усё, больше я с тобой не сябрую. Ой, да помогала. И не проси. И не думал. Добрый вечер, мои маленькие сябры. Привитание, феечка. Салют. Ой, не, совсем не добрый. Сябры снова посварились. Сябры? Да и нема тут больше таких. На вот так? Ненавидно. Бо больше я с такой капризулей ніяких справ мець не хочу. Что? Гэта я отмовляюся сябраваць с таким нявыхованным хлопчиком. Так, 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 я зразумела. Дзяўчынкі супраць хлопчыкаў. Наадварот, хлопчыкі супраць дзяўчын. Наадварот. І дарма. Сяброўства паміж дзяўчынкамі і хлопчыкамі вельмі цікавае. Феечка, такое магчыма? Вось-вось, калі ўсе дзяўчынкі такія. Топа, хопіць, магчыма, калі ўмець сябраваць. А навучыцца гэтаму можна? А вы сапраўды гэтага хочаце? Ну, можна было б. Ну, калі так, давайте разбірацца. Вось адкажыце мне, чым падобныя дзяўчынкі і хлопчыкі? Так, я. У нас ёсць галава, рукі, ногі. Правільна. Правільна, а яшчэ? Мы можам глядзець адны і тыя ж фільмы і мультікі. А яшчэ мы дзеці. Так. І вельмі разумныя. Таму адкажыце мне, чым адрозніваюцца дзяўчынкі ад хлопчыкаў? Мы хлопчыкі не носім сукенкі і спадніцы. А мы дзяўчынкі гуляем у лялькі, а хлопцы у машынкі. А яшчэ хлопчыкі мацней дзяўчынак. І гэта факт. Таму хлопчыкі павінны заўсёды абараняць дзяўчынак. Абараняць? А як? Не даваць іх у крыўду. Дапамагаць, калі трэба, данесці цяжкую сумку з крамы. Дапамагаць збіраць цацкі. Ого, колькі ўсяго! І пажадана, Топачка, самому прапаноўваць дапамогу. Запомніў? А яшчэ хлопчыкі павінны прапускаць наперад дзяўчынак, саступаць ім месца. А гэта яшчэ чаму? Ну, такія правілы. Павінны, павінны. А дзяўчынкі павінны хоць што-небудзь рабіць.
А як же? Дзяўчынкі таксама павінны дапамагаць хлопчыкам. Ну, напрыклад, прабрацца ў пакойчыку, сачыць за знешнім выглядам сябра. Гэта таму, што дзяўчынкі больш акуратныя? А яшчэ яны больш цярплівыя і мяккія. Вучыся! Да таго ж вам абодвум. Трэба ведаць, што дзяўчынкі і хлопчыкі маюць асаблівасці ў паводзінах. А, ну гэта зразумела. Так капрызіць, як дзяўчынкі, не умее ні адзін хлопчык. Уся справа ў тым, Топа, што дзяўчынкі больш эмацыйныя. І яшчэ слязлівыя. Таму іншы раз трэба дараваць ім іх слабасці. Бо стрыманасць адна з якасцяў сапраўдных рыцараў. Менавіта так. А яшчэ і дзяўчынкі, і хлопчыкі павінны памятаць, што сапраўдныя сябры паважаюць адзін аднаго і шануюць сваё сяброўства. Всё! Феечка, абяцаем! Так заўсёды і будзе! Янка, ты згодна? Вядома! Мы з Топам сябры назаўсёды! Вельмі спадзяюся! Ну, калі так, давайте глядзець мультфільм! З задавальненнем! Ну, вось і ўсё. Мультик скончыўся, час рыхтавацца да адпачынку. Топа, Яна, вы мяне чуеце? Яна, хочаш, я дапамагу табе увесь твой лялечны посуд у кардонку сабраць? Дзякуй! Магу яшчэ і лялечак замест цябе спаць пакласці. Дзякуй, Топа, але лялечак сваіх я сама ўбаюкаю. Зусім іншая справа, прыемна паглядзець. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай усім ночы і чароўных сноў.